Для Крысціны веласіпед — гэта даўно не пра кіламетры і не пра барацьбу з секундамерам. Спартсменка са стажам прывыкла правяраць сябе на трываласць, але сёння лічбы на спідометры сімвалізуюць зусім іншы сэнс. Крысціна прызнаецца, круціць педалі ў калоне пад дзяржаўным сцягам — гэта асаблівая эстэтыка гонару. Для яе гэты шлях — магчымасць сказаць дзякуй сваёй краіне на мове, якую яна ведае лепш за ўсё, на мове руху. Это честь. Мы же на соревнованиях тоже стоим под флагом Республики Беларусь, защищаем. И сейчас ехать под флагом Республики Беларусь — это для нас большая честь. Первый опыт у нас в Республике Беларусь такое впервые. Вот сейчас стартуем с Житкович, и заканчивается марафон у нас 10 числа в Гомеле. Разам з Крысцінай пераадольваць дыстанцыю на працягу 5 дзён будуць такія ж спартсмены са стажам. Спланавалі два маршруты, на кожным па 6 профі. Усе дні калону суправаджае надзейны тыл. З атлетамі разам медыкі, таксама забяспечана і тэхнічная падтрымка. Спортсмены, которые участвуют в велопробеге, разделены на две группы. Они в общей сложности проедут более 1000 километров с заездом в каждый районный центр нашей области. В каждом районном центре области будут также проведены различные памятные мероприятия, мероприятия, посвященные патриотическому нашему движению. Ну и основная, конечно, цель – это популяризация наших госсимволов, популяризация здорового образа жизни. У кожным раённым цэнтры, праз які пралягае маршрут, да залатых шасцёрак далучаюцца дзесяткі мясцовых жыхароў: настаўнікі, ўрачы, школьнікі і пенсіянеры. Людзі самых розных прафесій і ўзростаў едуць разам з калонай. Для іх гэта не проста магчымасць пераадолець некалькі кіламетраў у кампаніі профі, а спосаб асабіста дакрануцца да свята дзяржаўных сімвалаў. Мы каждый год принимаем участие в данных мероприятиях. Это очень классно сплачивает всю молодежь. И очень хочется верить, что такие мероприятия будут проводиться не только чтобы как бы ежегодно, на постоянной основе, раз в месяц. Очень круто, очень классно. Весенняя замечательная погода. Все круто. Это приятно — принимать участие. Мы от спортивной школы со своими детьми все пришли сюда, тренера, принимаем участие в этой акции. Как бы мы за Беларусь, за флаг, за страну, поэтому для нас это история. Мы очень рады, что нас привлекают к этим мероприятиям, поэтому поедем вместе, подключайтесь. Кропкай адліку вялікага шляху стала вуліца Карла Маркса, святое для жыткавічаў месца. Тут ля падножжа помніка загінуўшым воінам Чырвонай арміі і партызанам прайшоў урачысты мітынг. Удзельнікі велапрабегу склалі кветкі да гранітных пліт. У гэтым жэсце маўклівае абяцанне: кожны кіламетр маршруту будзе пройдзены з павагай да подзвігу тых, хто падарыў нам права жыць пад мірным небам. Менавіта ад гэтага мемарыяла калона ўзяла свой афіцыйны старт. Лайв. 5 дзён у дарозе і сотні кіламетраў — гэта не проста спартыўная дыстанцыя. У гэтым велапрабегу закладзены глыбокі код пераемнасці. Праз знаёмства з гісторыяй сваёй малой радзімы, праз кожнае наведванне месца сілы маладыя ўдзельнікі па-новаму адкрываюць для сябе родную зямлю. Таццяна Піменёнкава, Дзмітрый Котаў, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».